Летутінник і патріот, легкодумний магнат і розважливий сталий вояр, 27-годовий молодий чоловік, полковник війська князства Варшавського і гвардії Наполеона Бонапарта. Це все одна особа, що полум'яно прагнула визволення айчини. Сьогодні шмат хто з тих людей, хто зацікавиться лісом Домініка Радзівіла, непазбежно прийде до питання, навошта йому гэта? З чого йому не хапала, гэтаму чалавеку? Багаць, пашана, кар'єра люба, якую захачеў. Чаго ён пашоў на пагібель? Чаго ён пашоў ваяваць? 4 жніўня 1786 года у сям'і князя Гераніма Радзівіла і нямецкай графіні Софіі Турн ун Таксіс нарадзіўся хлопчык. Імя йому обрали Домінік. У тим же годі батька Домініка нечекано і раптовно захворів і помер. Опікувалися хлопчиком спочатку дядька знакомитий Карл Станіслав, паня Каханку, потім свояк, слинний аматор мистецтв Матей Радзівіл. А пошній для виховання Домініка запросив відомого польського поета Франтішка Карпінського. Однак не так родичі та наставники повпливали на світопогляд молодого магната, як знайомство з генералом Юзефом Понятовським. Той був на 20 годів старейший за Домініка і поспів повоювати з російцями у 1792 році, а після і під штандарами Тадеуша Костюшки. Менавіта Юзеф Понятовський запалив у серце Домініка Радзівіла мару об обновленні власної держави. У 1805 годзе магнат пераязджае ў родавы Нясвіж і з імпэтам бярэцца за гаспадарчыя справы. Домінік Радзівіл рамантуе палац, з ягоных распараджэнняў будуюцца гандлёвыя рады і паштовая станцыя. Аднаўляецца знакаміты Радзівілаўскі тэатр. Для слов поэта Владислава Сиракомли, Нясвіж у той час развивался и квітнев, мел назву Малой Варшавы. И тут, як снег на голову до магната, приходит саправдное кохання. Деля особистого счастья, уже женатый Домінік Геранім Радзівіл таемно бежит за межу разом с замужней шляхтянкой Теофілією Моравской. 2 гады нашадок роду Радзівілаў, ягоная каханка, прожили у Австрии, імкнучыся скасаваць свои шлюбы. Только в 1809 году яны вернулись на Радзіму и обвенчаліся у костёля Святого Духа у Нясвіжы. Однак протягиваться семейному счастью было накнавано недолго. Коли Наполеон пообещал усім патриотам Речи Посполитой обновление державы, магнат долго не раздумывал. У 1810 годзе Домінік Геранім Радзівіл разам з сям'ёй выязджае ў Варшаву, прысягае французскаму імператору і на ўласныя сродкі фармуе кавалерыйскі полк колькасцю 5000 чалавек. Князь Домінік Радзівіл быў сярод тых літвінскіх арыстакратаў, якія прысягнулі на вернасць расійскаму трону. Такім чынам, Домінік захаваў свае маёнткі ў Літве, Беларусі і на Украіне, а таксама чвэрць мільёна прыгонных сялянаў. Але ў грудзях Домініка Радзівіла білася сэрца літвінскага патрыёта. І як толькі з'явілася магчымасць для аднаўлення незалежнасці вялікага княства, і ён без роздуму стаў на бок Наполеона, узброіўшы сваім коштам кавалерыйскі полк. Менавіта гэты полк, 8-й уланскі полк Домініка Радзівіла, першым увайшоў у Вільню. Со своим 8-м уланским полком
Домінік Геранім Радзівіл пройде усю кампанію 1812 года. Магнат визначиться у битвах под Островном, Вороновом и Смоленском и будет взнагороджений кавалерским и офицерским орденами Гонорового легиона, баварским орденом Святого Губерта, а так само крыжем Virtuti Militari. Вядома, што калі князь Адам Чартарыскі будзе ўпрошваць Даменіка Радзівіла пакінуць Напалеона і вярнуцца ў Нясвіж, магнат адкажа на гэта. Маё месца на чале майго палка, а не ў Нясвіжы. Асабістую мужнасць і вайсковы талент Даменіка Радзівіла высока цанілі маршал Мюрат і сам император Наполеон. Домінік атрымаў чын палкоўніка нацыянальнай гвардыі. Яго 8-й уланскі полк вызначыўся ў бітвах пад Смаленскам і Можайскам. Ён адступіў разам з рэшткамі вялікай арміі і потым удзельнічаў у вядомых бітвах пад Дрэзданам і Лейпцыгам. І словам сваім не здрадзіць. У званні маёра Напалеонаўскай гвардыі ён прыняў удзел у бітвах пры Рэйхенбаху і Дрэздане. А ў баі пад Ганаў падчас коннай атакі Даменік Геранім Радзівіл быў цяжка кантужаны і неўзабаве 11 лістапада 1813 года памёр. Маючы толькі 27 гадоў. Даменік Радзівіл – прадстаўнік буйнога арыстакратычнага роду. Аднайго з найбольш знакамітых, багатых ва ўсёй Европе. Мог быць грамадзянінам любой краіны, якая забірала Рэч Паспалітую. Мог захаваць і багацце, і славу, усе тытулы і ў Расіі, і ў Аўстрыі, і ў Прусіі, бо ўсіх гэтых краінах, якія забралі Рэч Паспалітую, былі яго маёнткі, былі яго ўладанні. Не. Ён пайшоў змагацца за аднаўленне сваёй краіны. Ён сфармаваў уласны полк. Ён пайшоў у армію Напалеона, бо спадзяваўся, што той дапаможа краіну адрадзіць. Змагаўся простым афіцэрам, падпалкоўнікам, потым палкоўнікам, загінуў на вайне. Памёр, не здрадзіўшы сваім абяцанням. Апошні рамантык рыцарскай эпохі, патрыёт і змагар за свабоду бацькаўшчыны, палкоўнік Даменік Геранім Радзівіл.